Повторяем, Кася. Столица Грузии. Тбилиси. Правильно, столица Венгрии. Як там? Будапешт. Молодчина, Кася. Такие складаные назвы запомнила. Ну и опошнее питание. Столица Франции. Франции? Ой, я ж ведала. Зараз. Не пам'ятаю, Лесик, підкажи. Столица Франции Париж. Во, Париж! Як я забылася. Ну нічого, зато і усі остальні столиці ти правильно назвала. Я такая удаленькая, разумненькая. І ще Хвалько. Доброго ранку, сябри. Привітання всім! Салют, а вось і я. О, Ваня, вось скажи, хіба нельга сябе пахваліць, калі заслужана? Можна, толькі крышачку, каб не зазнавацца. А чаму б і не пазазнавацца? Я ж усе краіны вывучыла. Ну не ўсе, а толькі некалькі. Іх вунь колькі яшчэ. І ўсё роўна, я малайчына, я вельмі старалася. Малайчына. Галоўнае на гэтым не спыняцца. Так, у свеце столькі яшчэ цікавага ёсць. Ой, Ваня, а мы так заговорились про краины и не зауважили, что ты микроскоп принес. На что? Так, на что? Дай зернуть. Не спяшайцеся, на ўсё свой час. А мне яшчэ падрыхтавацца патрэбна. А вы пакуль мульцік паглядзіце. Ну, добра, рыхтуйся. Сябры, мультик. И что Ваня придумал? Потым даведаемся. Мультик скончился. Ваня, теперь скажешь, на что тебе микроскоп? Скажу, зараз мы з вами адправімся ў одну незвычайную краіну. У якую? Што знаходзіцца у гэтай кроплі рачной вады. Целая краіна ў малюсенькай кроплі вады? Ты жартуеш, Ваня? Да не, я сур'ёзна. Завецца яна мікрасвет. А, Ваня, ты малайчына, што узгадаў пра яго. Я таксама вельмі цікавіўся гэтым самым маленькім, зусім нябачным светам. І пры гэтым ён самы вялікі, нават бязмежны. Ага. Самая вялікая у самым маленькім. Вы мяне зусім заблыталі, хлопчыкі. Хіба такое можа быць? А ты зазірні ў акуляр. Ой! Там хтосьці ёсць. І іх вельмі много. А мы табе што казалі? Цэлы нябачны звычайнаму воку свет. Ой, нехта ўвесь час варушыцца, бегае, шнырыць. Ага, гэта і ёсць жыхары мікрасвету. Ух ты! Вось дык ну! Лесик, ну хопіць, пусці! Дзяўчынкам трэба саступаць. А хто толькі што нам з Ванем не верыў? Ну, што было, то прайшло. Ой, а гэта хто? Да туфліка падобна. Так, вельмі падобны. Таму гэту жывёлу так і называюць інфузорыя туфлік. Яна жыве ў любым адкрытым вадаёме Беларусі. У любым? У любым. Здорово! Цяпер я буду ведаць, што не адна плаваю ў рэчцы, а ў кампаніі з інфузорыямі, туфлікамі. І не толькі, яшчэ і амёб. Ух ты! Ой, якія ў іх шчупальцы! А на што яны? Каб схапіць. Кася! Ну, пожалуй. Мікракосмас насяляюць не толькі бясшкодныя жыхары. Так, ёсць там і страшэнныя драпежнікі. Ой! Ды ну вас! Якая шкода ад такіх малюсенькіх істот. А хіба ты не чула пра бактэрыі і вірусы? Па-простаму мікробы. Чула? За іх мы хварэем. Яны таксама адсюль, з мікрасвету. Яны ёсць на ўсіх прадметах, а таксама ў зямлі, у паветры, у вадзе. Ой! Дык мікробы і вірусы могуць у любы момант напасці. А, ратуйце! Кася, не палохайся ты так. Але ж вы самі сказалі. Мы проста папярэджвалі. Вакол жыве шмат і карысных істот, якія нас абараняюць ад шкодных. Ага, гэта добра. Дзякуй ім. А яшчэ у нас ёсць цудоўная зброя ад мікробаў. Якая? Вось. Вода? Але ж я бачыла, хто у ёй жыве.
Гэта ў рачной, таму яе ні завошта піць нельга. А вось у чыстай калодзежнай, крынічнай і той, што цячэ з нашых кранаў, вялікая сіла. А калі яшчэ і мыла дадаць? Ніводная шкодная бактэрыя не адолее. Таму пасля кожнай прагулкі, а асабліва перад ежай, трэба вымыць ручкі з мылам. правільна. Ваня, дзякуй табе, што паказаў нам мікрасвет. Калі ласка. А цяпер ведаеце, што будзе? Што? Мультфільм. Здорово! Глядзі. Глядзім. Ту-ду-ду-ду-ду! Увага! Зараз самае прыемнае! Уручэнне прызоў ад нас і часопіса «Рюкзачок». Мы падводзім вынікі конкурса «Мой родны кут». Памятаеце, мы прасілі вас расказаць пра свой родны горад ці вёску. І намаляваць самае любімае месца ў ім. Дзякуй вам за ўдзел, сябры. Бачыце, колькі лістоў прыйшло? Мы не паспеем нават за 3 перадачы расказаць пра ўсе гарады і вёсачкі нашай роднай Беларусі. Яны ўсе лепшыя. Так, таму мы пакажам і прачытаем толькі некалькі лістоў. Самыя цікавыя. Напрыклад, вось такі малюнак мы атрымалі ад Івана Гаўрылюка з Брэста. А гэта любімае месца Лазун Паўліны з Мазыра. Вельмі цікавы ліст і прыгожы малюнак даслала нам і Маша Русак з вёскі Бурыя Лагойскага раёна Мінскай вобласці. І вось, што Машачка расказала. Ёсць у нашай вёсцы маё самае любімае месца. Гэта цудоўны парк, дзе растуць розныя віды дрэў. Яго пасадзіў яшчэ мой дзядуля са сваімі сябрамі, калі былі такімі, як я. А колькі Машы гадоў? 8. Слухайце далей. З вялікім задавальненнем разам са сваімі сяброўкамі мы ідзем у парк. Тут мы гуляем, назіраем, як змяняюцца дрэвы ў розныя поры. Асабліва мне падабаецца парк восенню. А калі добра пашукаць, то можна пад дрэвамі знайсці і грыб. Ага, вось чаму на малюнку Маша з кошыкам. Дзякуй табе, Маша, што пазнаёміла нас са сваёй прыгожай вёсачкай. Ты адна з пераможцаў нашага конкурса. Віншуем, Маша! Чакай прыз ад нас і часопіса «Рюкзачок». А таксама падарунак ад нас атрымае Тимофей Калініченка з Мазыра. Я прачытаю легенду, якую ён даслаў. Па берагах рэчкі Прыпяць пасяліліся 2 браты, якія займаліся загатоўкай рыбінага жыру. Але яны не заўсёды сябравалі паміж сабой. Аднойчы распачалася бойка паміж імі. Яны крычалі: «Мой жыр! Не, мой жыр! Не заступлю яго!» Ай-яй-яй-яй-яй, хіба ж добра братам біцца? Не дзіва, што людзі гэты выпадак і месца запомнілі. Потым, мусіць, і гаварылі, там, дзе браты крычалі «Мой жыр». Згодна легендзе, так і было. Паселішча спачатку сталі называць Мажыр, а потым назва змянілася ў Мазыр. Здорово! А яшчэ Тимофей намаляваў дворык, дзе жыве яго сям'я. Глядзіце, тут і машына, і коцік, і птушка, і нават пешаходны пераход. А на 3-м паверсе дома мусіць сям'я Тимофея. Ага! Малайчына, Тимофей, ты таксама пераможца нашага конкурса. Ну і яшчэ адна наша фіналістка Александра Рудкоўская, наша пастаянная глядачка. Яна жыве у пасёлку Гарадзішча Брэсцкай вобласці Баранавіцкага раёна. Сашенька напісала, што назва яе пасёлка паходзіць ад слоў «гарадзіць», будаваць, умацоўваць. А адна вуліца, што ідзе ўздоўж ракі Сырвач, выводзіць да высокага ўзгорку з пляскатым роўным верхам. Гэта і ёсць Гарадзішча. Тут 600 гадоў таму стаяў старажытны горад. А любімае месца Сашы – касцёл Дзевы Марыі, які знаходзіцца ў самым цэнтры пасёлка. Яго яна і намалявала.
Малайчына, Сашенька. Віншуем з перамогай. Чакай падарункі ад нас і часопіса «Рюкзачок». Ну а зараз для ўсіх нашых гледачоў мультфільм. Ну вось і ўсё на сёння. Так, час развітвацца. Але ж ненадолго, сябры. Мы вельмі хутка ўбачымся з самага ранку. У нашым добраранку! До сустрэчы!